Будаўніцтва школы ў 21-м мікрараёне Гомеля ўступіла ў завяршальную фазу. Некалькі гадоў аб'ект знаходзіўся ў так званым замарожаным стане. Пакуль з просьбай аднавіць будоўлю да прэзідэнта Беларусі не звярнуліся мясцовыя жыхары. Сёння тут пабывалі нашы карэспандэнты. Школа, падобная на гэтую, у Гомелі толькі адна. З басейнам, вялікімі фае і безбар'ерным асяроддзем, якое ўключае не толькі пандусы, але і шырокія калідоры. Даўгабуд размарозілі на пачатку гэтага года. У нейкі перыяд працавалі нават у тры змены. Зараз такой неабходнасці ўжо няма. Школу не толькі поўнасцю пабудавалі, але і зрабілі тут большую частку аделачных работ. Маляр Марына Няклевіч на аб'екце працуе ўвесь час яго будаўніцтва. Кажа, што за зробленае сорамна не будзе, а працаваць прыходзіцца сапраўды шмат. Сегодня целый день сегодня работаем. И так уже с начала объекта. То внутри, то снаружи, то внутри, то снаружи. Школа ў 21-м гомельскім мікрараёне аб'ект сапраўды сацыяльна значны. Паблізу няма ні адной навучальнай установы. У гэтыя дні адначасова тут вядзецца некалькі відаў работ. У спартыўнай зале завяршаецца насціл падлогі, а ў харчблоку вядзецца падрыхтоўка да монтажу абсталявання. Яно ў асноўным ужо завезена і знаходзіцца ў фае школы. У класах пачаўся монтаж партаў. Пры гэтым увага да аб'екта самая пільная на ўсіх узроўнях. Кантроль за якасцю і бяспекай работ пастаянна вядуць прадстаўнікі тэх і дзяржпрам нагляду, МНС і заказчыка абласнога ўправлення капітальнага будаўніцтва. Весь спектр строительно-монтажных работ, которые включают в себя отделочные работы, сантехнические, работы, связанные с благоустройством территории, находятся в заключительной фазе. Вместе с тем, на объекте работают представители заказчика Гомельского областного управления капитального строительства, которые занимаются комплектованием помещений, кабинетов, а также пищеблока, необходимым оборудованием. В настоящий момент могу утвердительно сказать, что трудовой коллектив Открытого акционерного общества «Строительный трест номер 14» с поставленной задачей справиться. И данный социально значимый объект для города будет введен наилучшим образом, точно и в срок. Олег Сенцюров, Павел Михно, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».